Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, дарэшце да нас да студыі даехала то ўсё зумам і зумам. Апошнім часам палітолог, рэдактар беларускага штогодніка Вадзім Мажэйка. Добрый дзень, Вадзім. Прывітанне, Зміцер, вітаю гледачоў, слухачоў Еўрарадыё. Ведаеце, а я вось хацеў бы прыгадаць, што да таго, як Вадзім стаў пазіцыянаваць сябе выключна як палітолог і рэдактар штотыднёвіка, ён яшчэ быў у нас вельмі часта і на самым пачатку нашего знаёмства такого студыйнага культуролагам. Чыстая правда, Зміцер. Калі ўжо дакладніць, то не палітолог, а палітычны аналітык, бо ўсё ж таки акадэмічная адукацыя па паліталогію мне няма. А вось па культурологіі ёсць адукацыя і PhD, всё правда. Але на культуралагічныя тэмы чамусьці радзей запрашаем размаўляць, чым А вот зараз я і хацеў бы да вас як PhD гэтай вось звярнуцца ў пытаннях культуралогіі. Вот як культуролог, калі паглядзець на тое дзейства, якое адбывалася ў Беларусі цягам апошніх дзён, тыдняў, на месяцы ўжо замахивацца не будзем. Вот як яно вам бачыцца? Як бы вы яго апісалі? Я б яго апісаў як імітацыю працэса, з якога пакінулі знешнія атрыбуты і прыбралі ўнутраны. І это такі, сказаў, калі ўжо культуралагічны запад, Зміцер, то гэта карга-культ. Карга-культ, як вядома, калі вось бачылі туземцы, як прылетаюць самалёты, і потым будавалі іх саломы. І чакалі, што пабудуеш саламяны самалёт, і ён жа, як сапраўдны, все тое самае. А насамрэч штосьці такое галоўнае яны згубілі ад самалётаў. Дык вось і беларуская імітацыя выбараў, яна таксама. Яна, ў прынцыпе, скапіравала усе знешнія элементы. То бок ёсць, што галоўны прэтэндэнт. Ёсць 4 іншых. Хтосьці там з камуністычнай партыі, хтосьці з ліберальнай партыі. У краіне праходзяць нейкія перадвыбарчыя івэнты, канцэрты. Там нейкія людзі выступаюць, кагосьці туды звозяць удзельнікаў. І вось, ну ўсё ты паглядзіш, ну, в прынцыпе, як вось тыя саламяныя самалёты. Яны ж таксама, ну, самалёты стаяць, чым адрозніваюцца ад сапраўдных амерыканскіх самалётаў, якіх ты туземцы бачылі. Усё тое самае, ўсё як на захадзе. Але як бы чамусьці выклікае смех, а не ўражанне, што гэта аэрадром. Так і з беларускай імітацыяй выбараў, што як бы на гэта глядзіш, і быццам бы ўсе элементы былі, але яны не складаюцца ў выбарчую мазаіку, бо з іх прыбралі палітычны сэнс, а палітычны сэнс выбараў гэта, выбачайце за банальнасці, гэта канкурэнцыя палітычных пазіцый. Гэта барацьба за ўладу. І калі гэтага, уласна, нічога няма, то і назіраць за гэтым ці то сумна, ці то смешна. Я бачыў там учора ў Фейсбуку, у некага нават роспач гэта выклікала. Ну, мне здаецца, да, у мяне гэта не выклікае увогуле асацыяцыі з палітычным жыццём. Бо тыя, хто ў гэтым удзельнічаў, яны не жывуць. У іх зараз было пару, як ты кажаш, тыдняў, трохі месяцаў славы, калі яны імітавалі этой кампаніі. Зараз усіх гэтых 4 імітатараў чакае такой тыдзень ганьбы, калі яны будуць хадзіць, на іх навешаны ты ярлык, што яны атрымалі 1-2%, яны будуць казаць, ну, мы задаволеныя кампаніі, усё прызнаем, усё так і ёсць. Ну, так яны ж ішлі не супраць, а разам. Абсолютно, ведалі, з чым звязвацца. Але галоўнае нават не гэта, скончу думку, а тое, што вось іх пара тыдняў, месяцаў такой славы, тыдзень ганьбы, і потым будуць наступныя 5 год абсалютнага палітычнага забыцця, проста знікнення ў нікуды. Гэта ўсё не палітычнае жыццё, таму так, слушна, яны ведалі, на што ішлі, тое і атрымалі чаканае. І зрэшты зараз вось акурат зараз гэтымі днямі яны замацуюць свой статус спойлераў, бо спойлерства відавочна вымяраецца тым, што людзі віншуюць таго, хто відавочна ўсё скраў, яны яго віншуюць за перамогай. Вось па гэтым крытэрыі зараз яны сваё спойлерства і замацуюць. Вадзім, але нават калі вот да гэтага я буду прыдзірацца да словаў. Вось ты сказаў тыдзень славы, а ён быў хаця бы тыдзень гэтай славы. Там слава нейкая была. Зміцер, якія героі, такая і слава. Канешне, калі параўнаць там народную увагу, ці там медыа-каверидж, медыа-асвятленне вось гэтых палітыкаў, ну да, параўнаць, як это было ў іх і ў
тых палітыкаў, ну, напрыклад, возьмем мінулую электаральную кампанію, 20-й год, калі былі сапраўдныя палітыкі, хтосьці там старый дасведчаны, хтосьці новы, зусім нічога не ведае. І бачылі, як вось яны атрымалі якую народную увагу, колькі было палітычных дыскусій у грамадстве. Ну, канешне, некай там саранковых хіжняк і блізка такога не атрымалі, але такая вось слава ў параўнанні з тым забыццём, у якое яны трапяць цяпер, бо так, это як бы імітацыя на кароткі перыяд, а гатоўнасць вось працаваць на доўгатэрміновае, нешта рабіць, ствараць структуры, працаваць людзьмі, так, яны могуць такую дзейнасць вельмі лакальна імітаваць, але зноў-такі, паколькі палітыкай не з'яўляецца, то па шчырасці наўрад ці каму будзе цікава далей за іх актыўнасцю сачыць, акрамя тых, для мяне гэта па працы. Я, конечно, не буду глядзець, але агулам, безумоўна, яны знікнуць проста з палітычнай беларускай арэны да новых там выбараў, калі зноў будзе трэба з іх здзьмуць пыл, каб зноў прыйшоў Гайдукевіч і пакетаваў за Лукашэнку. Можа, ўжо цяпер дзеці Гайдукевіча пойдуць ужо. Трэцяе пакаленне. Хто іх ведае? Я разумею, што вот ўсё ж таки не сцэнарыст, не рэжысёр масавых святаў. У нас зараз тут сядзіць сур'ёзны чалавек, культуролог, але вот з культуралагічнага пункту гледжання уявім сабе, што вось гэты апошні дзень галасавання 26 числа гэта такі фільм. Ну вот новы фільм Михалкова. Вот мы глядзім, і вот вы глядзіце на гэты фільм, якую дэталь, якую сцэну вы б, можа быть, вырвалі, на якую звярнулі ўвагу з розных там вау, як сыграна, о, як была задрана лапка, там ці яшчэ што-небудзь. Ёсць у мяне такая сцэна, толькі ад пачатку адзначу, што я, канешне, не рэжысёр масавых мерапрыемстваў. Я і сказаў, вы ж суседняя група, але папрашу не гальбіць, яны таксама вялікія прафесіяналы. Просто трохі іншая спецыяльнасць была ў такіх маіх аднакурснікаў. У нас, дарэчы, ёсць вельмі добры наш калега, сябра, і ў свой час спрацаваў на Еўрарадыё, былы дырэктар гурта Ляпіс Трубяцкі, Женя Калмыкоў, ён па адукацыі рэжысёр масавых свят, я з павагай ставлюся да яго. 10-я група, таму ведаем все, у выпускнікі Кулька такое ведаюць. Так вось, вяртаючыся ад жартаў да кампаніі, я звярну увагу на вельмі такое цікавае ноу-хау, якое выглядае нават палітычна крэатыўным, калі не задумацца троху. А ноу-хау гэта такое: калі, значыцца, усе тыя кандыдаты з прозвішчам не Лукашенка, іншым складанне адросніць, ну, прозвішча іншыя ў іх. Дык вось, калі яны ездзілі па рэгіёнах, збіраючы подпісы на гэтым этапе, яны вынайшлі класны крэатыўны ход. Дарэчы, так разумею, без Гайдукевіча, яго там свае структуры. А вось астатнія тры прыдумалі класную ідэю, што трэба па рэгіёнах ездзіць разам. То ж супер, калі падумаць першы крок, ну, сапраўды вельмі зручна. Ты прыязджаеш разам. Людзям, якія хочуць сабрацца там, паставіць подпісы за іх, паглядзець на жывых кандыдатаў. Таксама класна, зручна, што яны прыехалі ў адзін час, у адно месца. Эканомна. Канешне, эканомія на лагістыцы. Паехалі все там, можа, на адной машыне, не ведаю, можа, на некалькіх. Супер зручна. А потым на другую думку ты думаеш, а чаму ж гэта ва ўсім свеце так не робяць? Ой, гэта ж таму, што звычайна палітыкі канкуруюць між сабой і канкуруюць за галасы выбарцаў. А калі вось гэты, уласна, палітычны складнік ізымаецца з працэса, то атрымоўваецца такое класнае ноу-хау. Ну, сапраўды, зручней жа разам ездзіць, у чым праблема? І вось гэта выглядае такое проста такім смешным, вельмі маленькім лагістычным прыкладам. Яно паказвае, чаго ў гэтым усім працэсе няма, што няма, власна, палітычнай канкурэнцыі і барацьбы за ўладу. Ну і таму, да, таму атрымліваюцца вось такія сумесныя паездкі па-сяброўску, так бы мовіць. Адну ж справу робім. Яны ж усе вылучаюцца, каб падтрымаць Лукашэнку. Вось яны разам і працуюць. Слухай, ну, вот моладзь вельмі любіць косплей. Дык вось, можа быць, яны гэтыя вось юнакі у палітычнай жыцці, у палітыцы і ў выбарчых такіх кампаніях. Ну, правда, адну там юначкай асаблівай не назавеш, ну, просто можа быць дасведчаная удзельніца. Да, дасведчаная, але, ну, сэрцы маладая такая, насталятка ўсё ж таки застаецца. Можа, яны спрабавалі косплеіць, як гэта сказала Гермошина, як назвала это трыо тады Тихановской. Ну, метафоры Ермошны прагадваць не буду. Но спрабавалі скасплеіць вось тое трыо і тут трыо. Да, ўсё лагічна таксама, правда. Трохі адрозніваецца, але лагічна. Але да, добрае, дарэчы, параўнанне. Узгадаў, бо так, там трыо акурат была сітуацыя, калі у трыо не было
барацьбы паміж сабой, бо у іх быў адзін рэсурс, адзін зарэгістраваны кандыдат. І так як бы не рэгістрацыя іншых фактычна прымусіла вось тое, што лукашэнкаўцы тады пазбавілі штабы Бабарыкі і Цыпкалы, пазбавілі іх сваіх кандыдатаў, то гэтыя штабы мусілі альбо самараспусціцца, альбо думаць, якога кандыдата яны падтрымліваюць, з кім працуюць разам. Таму тады як бы пазбавілі этого элемента палітычнай канкурэнцыі, як бы жыццё прымусіла разам працаваць. А зараз, вядома, як бы нават блізка зразумела, нават не буду сыходзіць у дэталі, мы можам паваляць дурака папараўноўваць, у чым жа розніца гэтак трыва. Але мне здаецца, кожнаму гледачу гэта і так відавочна зразумела, хутчэй такія ўнутраныя жарцікі. Так, але ўсё ж такі вось вельмі шмат увагі учора СМІ надалі ось гэтаму такому, можа быць, не наўпроставаму, альбо можа быць самому заўважнаму удзельніку гэта выбарча рытуала, альбо шпіца, я думаю. Да. Але ці варты ён быў той увагі? Вот ці это вот жылцізна, там ці это вот вам што пісаць больш няма пра што? Вот як вот ты вот як культуролог, вот паглядзі на гэта вот з пункту гледжання крытыка, скажем, вот нового фильма Михалкова. Я б сказаў, што, канешне, калі сабачка дзесь пасікала, то жылцызна тут, канешне, з'яўляецца, але сам факт таго, што самае цікавае асвятленне это ідзе там, як Шпіцбергаў, куды ён там пасікаў, калі гэта асноўная тэма абмеркавання палітычнай падзеі, гэта само па сабе шмат кажа пра палітычную падзею, што гэтыя кадры былі самыя яскравыя кадры, бо ўсе астатнія, я вось такога, дарэчы, яшчэ не бачыў, але, можа быць, цікавы ролик для медыа, дару Еврорадыё, можна зрабіць нарэзку кадраў, як Лукашенко галасуе. Бо ён жа галасуе в адным і тым жа месцы, дарэчы, у універсітэце, дзе я працаваў, і паглядзець, як за розныя гады, это ж просто аднолькавыя кадры. Адзін і той же чалавек прыходзіць, аднолькава галасуе, аднолькавы вынік. Як это можа быць цікава глядзець? Троху мяняецца. Там быў адзін момант, калі ён Колю трымаў, а зараз он Шпіца трымае. Вось гэтую розніцу абмяркоўваем. Таму, да, праблема не ў жылцізне медыа ці чагосьці яшчэ з гэтым звязанага, а праблема ў тым, што калі няма палітычнага складніка, і абмяркоўваць самі кадры немагчыма, яны ж аднолькавыя, то так звяртаюць увагу на розніцу, а розніца, вядома, абсалютна несур'ёзная, і гэта ўсё, конечно, добра вывеў пра культуролага, бо хочацца сказаць, што гэта ўсё не мае рэальнага дачынення да беларускай палітыкі, да беларускага палітычнага жыцця, да таго, што рэальна адбываецца, што ўплывае на беларускую будучыню. А гэта ўсё проста хутчэй, да, можам як сапраўды абмеркаваць як некую такую сцэнарную падзею, карцінку, але гэта реально просто не палітыка, гэта гігейная імітацыя. А калі казаць пра іншы бок, тое, як дэмакратычныя сілы адрэагавалі на гэты дзень правядзеннем вось розных акцый, шэсцяў, мерапрыемстваў, форумаў і імпрэзаў і гэтак далей. Наколькі гэта адпавядала моманту, наколькі гэта было правільна пададзена і зроблена? Глядзі, безумоўна, вось дзейнасць дэмакратычных сілаў пры ўсіх відавочных абмежаванняў, якія існуюць, яна куды больш блізкая да рэальнай палітыкі, і якія тут былі відавочныя абмежаванні са старта, якія тычыліся ўсіх дэмакратычных сілаў. Абмежаванні, канечне, відавочна ў тым, што, па-першае, любая, як вось мы ўзгадвалі, 20-й год, любая палітычная кампанія падчас выбараў вядзецца вакол кандыдата. Ці то свайго, ці то ты падтрымліваеш некага хаўручніка, можа доўгага, можа сітуатыўнага, не сутнасць, але вакол некага кандыдата. Ва ўсім свеце, ва ўсіх выбарах так. А у выпадку беларускіх дэмакратычных сілаў гэта было немагчыма, бо сваіх кандыдатаў няма. Былі, я памятаю, ідэі, давайте там аб'яднаемся, будзем там, ведаю, напрыклад, меншасцю ў Коордынацыйным савеце казалі, што будзем за Гайдукевіча агітаваць. Па шчырасці не пабачыў я агітацыі ад іх за Гайдукевіча, і фактычна за адсутнасцю кандыдата. Тут спрацавала, ведаеш, як стаў даверанай асобай канапацкай Ілья Добратвор, але нешта мітингаў тут у яе падтрымку не правёў. Так і тут этот самый Кнырович выступаў, давайте мы тут заклікаў, давайте будем падтрымліваць Гайдукевіча. Але что-то таксама не падтрымаў. Так вось гэта адно відавочнае абмежаванне. І другое, яшчэ большае, гэта уласна немагчымасць ладзіць ніякія актыўнасці такія ў Беларусі. Уласна ў той краіне, дзе адбываецца імітацыя выбараў.
І вось гэтымі двумя абмежаваннямі реально, ну, просто большасць таго, што ва ўсім свеце укладаюць у канцэпцыю саму электаральнай кампаніі, это просто немагчыма. Тыпа там будзе актыўнасць у беларускіх медыа, ну, за мяжой будзе, унутры Беларусі не, дэбатаў не будзе вулічных пікетаў, не будзе мітынгаў, карацей, нічога ўнутры краіны зарганізаваць будзе немагчыма. Прычым гэта тычыцца аднолькава там і не то, што большасці меншасці ў Коаліцыйнай радзе, але нават палітыкаў, напрыклад, такіх як Андрэй Дмітрыеў, які ўнутры Беларусі. А што, Андрэй можа ўсё ў Беларусі сёння арганізаваць, хай там знаходзячыся. Не можа, не таму, што з Андрэем нешта не так, а таму, што сітуацыя абсалютна іншая і відавочна, чаму не можа. І у такой сітуацыі, ну, што можна было зрабіць? Па-першае, ёсць трэк міжнароднай палітыкі, міжнароднай адвакацыі. Поза любымі выбарамі ідзе альбо заявы пра непрызнанне, альбо віншаванне. І што мы бачым? Ну, тут відавочны лік на карысць дэмакратычных сілаў. Бо Лукашэнку павіншавалі, мне спадабалася, як сёння Лебедзька трапна сказаў, 1 ушанка і 4 цюбіцейкі. А мы пры гэтым бачым колькасць заяваў ужо нават да першых афіцыйных вынікаў па непрызнанні такой імітацыі, якая была ад рэзалюцыі парламентаў, гэта заявы палітыкаў, заявы МЗСаў, гэта былі, казаў, пэўна, ўжо ледь не палова ці большасць нават краінаў Еўразвяза, это рэзалюцыя Еўрапейскага парламента, таксама відавочнай большасцю галасоў прынятыя, таксама заявы з США, карацей, таксама, дарэчы, і Кіеў, таксама украінскі МЗС абсалютна слушную зрабіў заяву. Карацей, тут лік вось у гэтай міжнароднай дыпламатыі, адвакацыі, ну, лік відавочна на карысць беларускіх дэмакратычных сілаў, іхныя магчымасці і іхная дзейнасць па адвакатаванні беларускага пытання, яна дае больш вынікаў, чым дзейнасць лукашэнкаўскай дыпламатыі. Але Лукашэнку гэта ўсё, як там, выбачай, што перабываю, як ён сказаў, фіолетава. Фіолетава. Это было, дарэчы, вельмі весёлы момант, калі Лукашенко пачаў сваю прэс-канферэнцыю пасля галасавання за словаў з размовы пра рэзалюцыю Еўрапарламента з таго, што ему фіолетава. Я ведаеш, калі мне нешта фіолетава, я заўжды з гэтага пачынаю свае публічныя прамовы з таго, што мне фіолетава. Ўсё, што мне фіолетава. А перад гэтым ты 3 дня бяжыш за чалавекам, каб сказаць, што табе фіолетава. Бо, безумоўна, вельмі б хацелася Менскую перагарную старонку сказаць, што, слухайце, 20-й год там можа нешта было, а зараз все у нас прайшлі новыя выбары, былі новыя кандыдаты, Лукашенко перамог, ніхто не спрачаўся, ніхто не пратэставаў, было б за што пратэставаць, што за скрадзеныя мільёны галасоў за Саранкова, ці што, як бы няма находу-то. І ўсё тады, значыць, прызнавайце Лукашенку прэзідэнтам, ну, вольныя ж выбары прайшлі. Гэта, і я, дарэчы, ведаю, што у Менску, у высокіх кабінетах, скажем так, у тых, хто ў гэтых высокіх кабінетах выступае не на баку Лукашэнкі, у іх таксама было хваляванне, вось ці атрымаецца у дэмакратычных сілаў, каб выбары так не былі так прызнаныя. Ну, як бачым, зараз атрымліваецца, будзем далей сачыць за гэтым лікам, колькі будзе віншавання ў Лукашэнкі, а колькі будзе яшчэ краінаў далучацца да непрызнання этой імітацыі выбараў, паглядзім, на чым баку, чыя дыпламацыя мацней. Дык вось гэта адзін трэк міжнародны. І другі трэк гэта, уласна, што могуць зрабіць і прадэманстраваць самі беларусы. Бо, канешне, калі нейкія ці то замежнікі далёкія ад беларускай рэчаіснасці, ці то там паламяныя украінскай медыа запытваюць, чаму ў беларускіх гарадах там няма многатысячных пратэстаў, ну, як кажучы, вось, аўдыторыя Еўрарады гэта ведае, але так, тым, хто далёкі ад кантэкста, то не заўжды відавочна. І лагічныя ўсе аргументы пра рэпрэсіі, яны спыняюцца тым відавочным фактам, што, слухайце, а дзе нейкія публічныя акцыі беларусаў, ну, за мяжой Беларусі? Вы ж кажаце, сотні тысяч выехалі, все праўда. Дык дзе гэтыя сотні тысяч? Ці ёсць у нас некая візуалізацыя таго, што всех да сотні тысяч, што яны не проста эканамічныя мігранты, якія такія самыя там лукашэнкаўцы з рускім мірам у галаве, а што не, што гэта ўсе моны там беларускія мігранты, там ліку айцішнікі, што так, не, гэта ўсе людзі прадэмакратычных, там праеўрапейскіх поглядаў. Відавочна, што як бы карціна не такая чорна-белая, але каб прадэманстраваць, што так, гэта ўсе беларусы, гэта не сімпатызанты Крамля, якіх таму трэба абмяжоўваць і падалей з Европы выкідаць, а наадварот, што гэта нармальныя, прадэмакратычныя, празаходнія людзі, і трэба тут ствараць умовы, каб гэты беларусы, гэты еўрапейскі свет неслі з сабою Беларусь,
ліку пра сваіх родных, пра свае прыватныя кантакты. Вось каб гэта так адвактаваць, вельмі важна, каб было бачна, што так беларусы сапраўды добрыя, што яны вартыя вось гэтай еўрапейскай выбара. Зрэшты, не дзіва, што пераклікаецца зараз з маімі роздумамі, пераклікаецца так назва учорашняга форуму ў Варшаве, беларусы годныя лепшага. Зноў-такі заўжды, вядома, можна крытыкаваць там, што прыйшоў не мільён людзей. Я ведаю, крытыку нават была, што которые казалі, што беларусы не годныя лепшыя, а вартага лепшага. Вось не тое слово ў назве, ну то ўсё івент не гадзіцца. Але тым не менш, што мы пабачылі? Мы пабачылі так, ну, пэўна, найбольшы быў і форум, і марш вулічны, і шмат было іншых імпрэзаў тут у Варшаве. Відавочна, горад, дзе проста колькасна канцэнтрацыя беларусаў зараз найвялікшая, то, адпаведна, тут больш яго і прайшло. Мы бачылі таксама процім акцый у іншых гарадах. Ведаю, дзесьці гэта рабілі народныя амбасады, за што ім вялікі дзякуй у каардынацыі. Дзесьці гэта было, ведаю, напрыклад, у ЗША ў розных гарадах таксама арганізоўваліся акцыі беларускай сімволікай, дзесь там засоўвалі Лукашэнку ў Шрёдер замест, значыцца, выбарчага бэлот-бокс і выбарчай скрыні. Карацей, шмат усяго ў розных кропках адбывалася, арганізаванага беларусамі. Відавочна, што ў гэтых беларусаў розныя погляды. Умоўна, там камусьці падабаецца Пазняк, камусьці Ціханаўская, але ўсім ім не падабаецца Лукашенка, Пуціна, вайна. Вось гэта важна прадэманстраваць. І так гэта адбылося. Безумоўна, нават вось у Варшаве я бачыў, што з аднаго боку вельмі шмат людзей далучылася. Пры гэтым я бачыў, што, мякка кажучы, вельмі шмат людзей і не далучылася. Гэта таксама, мне здаецца, вось для кожнага з нас. Ці можна знайсці аргументы, чаму там, назва не тая, слова ў назве не тое, арганізавана не так, не тым, не ў той час, і ввогуле выбары не вартыя таго, каб на іх звяртаць увагу. Гэта ўсё, безумоўна, можна правесці аргументы, і я мог бы правесці аргумент, што я ў гэты дзень не планаваў знаходзіцца ў Варшаве, трэба было адмыслова ехаць. Ну, тым не менш, я прыехаў, бо мне здаецца, гэта важна, акурат для вось гэтай дэманстрацыі. Мы-то ведаем, якія мы. Каб так, гэта было бачна, каб тэма Беларусі была бачная. Бо не могуць там ні Ціханаўская, ні Латушка, ні Пазняк, ніхто яшчэ праканаць Захад, што беларусаў шмат, беларусы за дэмакратыю, супраць Лукашэнкі, супраць вайны, калі мы самі гэтага не будзем дэманстраваць. І гэта тое, што акурат кожнаму з нас магчыма. І, дарэчы, як вось мы ўзгадвалі пра ці трэба галасаваць супраць іх, ці там загайтаваць за Гайдукевіча, дык і тут, калі не падабаецца нейкая адна акцыя, там не той час, не тая назва, не той арганізатар, клас, можна зладзіць іншую акцыю. І мы бачылі, як вось зараз там хтосьці, напрыклад, Фрі Беларусь Цэнтр зрабіў кампанію тэму нумар 1 пра палітвязняў. Палічылі, што на гэта трэба заакцэнтаваць увагу. Супер. Я ведаю, хтосьці зрабіў такія музычныя рэйвы вось у такім фармаце. Супер, можна ў любым фармаце. Ну, папа Бо зрабіў это вечарам пасля акцыяў, а з іншага боку, да, сапраўды, ну, не падабаецца табе марш гэты, зрабі, як вольная Беларусь, свой там мітынг з шэсцем і гэтак далей. Абсолютно, цудоўна. Умоўна, калі б нас ведаю, было ў Варшаве у гэты дзень ці ў сённяшні ці заўтрашні дзень, ведаю, 10 маршаў з рознымі там палітыкамі, з рознымі лозунгамі, і ўсе пра вольную дэмакратычную Беларусь. Супер, выдатна. Таксама было б добра. Але ці не сведчанне гэта раз'яднання? Я думаю, гэта сведчанне тут два фактары. Першае, мы часцяком за раз'яднанне мы прымаем проста нармальную рознагалосіцу меркаванняў у дэмакратычных сілах, бо, ну, па шырасці, калі глядзець вось на нейкі інстытут, на дамовы, то я б сказаў, слухай, зараз, ну, фактычна, вось я назіраю за беларускім палітычным полем года з 10-го, больш уключана ўнутры, реально я ні разу не бачыў большага аб'яднання. Было аб'яднанне так у 6-м годзе, калі быў кангрэс, вылучалі аднаго кандыдата, так. І тое быў там Казулін паралельна. Але пасля 10-го я реально не бачу, каб былі. Вось як зараз ёсць паміж там офісам Ціханаўскай, Коордынацыйнай радай, аб'яднаным пераходным кабінетам, ёсць падпісаныя дамовы пра прынцыпы супрацы. Коордынацыйная рада, там абраныя 8 розных фракцый, яны таксама спрачаюцца, хтосьці там большасць, хтосьці меншасць. Яны самі сфарміраваліся кааліцыі.
каліцыі 10 агульныя гэта ўсё зразумела, акурат ёсць пра аб'яднанне, гэта ўсё зразумела, але ты бярэш вось одну частку дэмакратычных сіл, хай і большую, але ўсё ж таки одну. Але з іншага боку, мне падаецца, я таксама даўно назіраю, і заўсёды мы казалі, что там было нейкае раз'яднанне, там коса глядзелі там адныя там на других, а другія на трэціх, але такой глыбіні, не тое что раз'яднання, а такой нейкай такой з нянавісці можа дзесьці у дачыненні адных да других, мне падаецца, ніколі не было, аж да словаў такого, что а вось гэтыя павінны сядзець у турме, а гэтая агентура і маргінез, а гэтае вот это слово про агентуру нават ведаем ад якога палітыка, здаецца, чуем. Ну да, ёсць яшчэ трэці бок, той, які на снайперы збіраў, які таксама там гатовы, там снайпер, дзе сабраныя грошы, я не бачу. Але гэта вось другое, да чаго я вяду, что так, з одного боку аб'яднанне, куды ўжо больш аб'яднання, і гэта нармальна, калі ёсць так розныя меркаванні, ведаеш, не трэба, каб усе, ведаеш, усе, хто абраны ў коордынацыйную раду, каб яны ўсе былі заадно ў адной кааліцыі. Вось гэта мяне пужала, реально. Так не трэба. Нармальна і дэмакратычна, калі ёсць розныя меркаванні і спрэчкі. Але што сапраўды ёсць, безумоўна, ёсць вялікая стомленасць. Ёсць стомленасць ад таго, што шмат хто быў актыўны ў 20-м годзе, далучыўся да дэмакратычнага руху, так ці інакш, хто сапраўды не пабачыў хутка абяцаных хуткіх вынікаў зусім, стала бачна, што працэс доўгі і складаны. Беларусь зараз знаходзіцца, на вялікі жаль, не ў нейкім акне магчымасцяў, які можна скарыстацца. Зараз, на жаль, зусім па-за гэтым акном. І ў такой сітуацыі, калі няма спадзеваў на хуткія перамены, так сапраўды вельмі лёгка расчаравацца. На вялікі жаль, мы бачым, што таксама дзесь прапаганда спрацоўвае. Кожны, хто не, напрыклад, не ведае пра тое, як сапраўды працуюць, просто увогуле, як працуе сістэма міжнароднай тэхнічнай дапамогі, як увогуле працуюць фонды па ўсім свеце, тыя ж еўрапейскія, амерыканскія, як гэта пабудавана, не разумеюць, сістэма сапраўды складаная, забюрократызаваная, ўсё праўда, але не ведаючы гэтага, лёгка вядуцца на маніпуляцыі прапаганды пра тое, хтосьці штосьці скраў. Зноў-такі, ці усе кожны грантик ідэальна выдаткаваны, можа не, але вось гэтыя ўсе байкі пра скрадзеныя, пра нейкія не існуючыя там веду пабудаваныя сакрэтныя катэджы ці што, так яны лёгка распаўсюджваюцца ў тых, хто, па-першае, реально не ведае, як працэсы ідуць, не ведае і не бачыць, хаця нескладана прыглядзецца, што насамрэч у беларускіх там палітыкаў, ці медыйшчыкаў, ці НДАшнікаў, мякка кажучы, няма залатых палацаў, няма некага такого супер-лакшэры жыцця, просто шмат каму вось як той ж прапагандзе падаецца там Стрыжак прыехаў на таксі і з'еў бургер, ну ўсё, гэта лакшэры жыццё, ну сорі, тут это нічого лакшэры ў гэтым асабліва няма. І так сапраўды усе гэта стомленасць плюс дзеянне прапаганды, плюс таксама, на жаль, просто складанае жыццё ў міграцыі. Кожны, хто ў міграцыі, пацвердзіць, гэта не цукар, нідзе не раздаюць просто халяўнае печыва дзярждэпа, нідзе няма магчымасці просто ідэальна жыць, таму што ты прадэмакратычны. Так прыходзіцца працаваць. І так у гэтых умовах, зноў-такі, на вялікі жаль, адразу робіцца бачным, усіх складана, нікому не ідэальна, але робіцца бачным, да, хто лепш працуе, хто горш, хто здольны сабраць, там, не ведаю, на сваё медыа там шмат данатаў і напісаць класныя праекты, паказаць вялікую аўдыторыю. Хто не можа. Я яшчэ не бачыў нікога, хто вось не дамогся нейкіх там поспехаў у сваіх там медыа-праектах, грамадскіх праектах, палітычных праектах, каб нехта не дамогся і сказаў, слухайце, ну, пэўна, я веду там хреновы проектны менеджер, дрэнна мне з працы. Не магу, пайду працаваць там у жабку грузчыкам. Не, усе ў такіх выпадках кажуць, што вось там у мяне умоўна не атрымалася там, а Еўрарадыё яшчэ в эфіры, ну, значыць, Еўрарадыё, понятно, все, працуе там на, не ведаю, там на Ціхановскую, на Пазняка, на захад, на польскія ўлады, таму атрымала грошы. Так оно прасцей псіхалагічна сказаць. І мы сапраўды бачым, што шмат хто наадварот робіць сваю справу годна у цяжкіх умовах. Так, мы ведаем, там хтось публічна, хтось не, але процьму журналістаў, якія так працоўваюць таксоўшчыкамі, і это нормально. Мы ведаем, напрыклад, там музыкаў, актораў, якія так эмігравалі з Беларусі,
І так не заўжды атрымоўваецца адразу зарабляць на жыццё, як хочаш, толькі сваёй творчасцю. Так прыходзіцца зарабляць і некай канкрэтнай працы, можа, значна больш руціннай, чым хацелася б. Так, это ўсіх нас тычыцца, ўсіх ёсць фінансавыя свае складанасці. Так, не ўсе хочуць пра гэта публічна казаць, гэта не надта камфортна і прыемна. І часам і самі ўнутры ты не хочуць казаць. І прыемней так знайсці вінаватых. Гэта зноў-такі псіхалагічна зразумела. Але кожны раз, калі вось проста ў нейкіх цяжкасцях жыцця ты не... Я, напрыклад, заўжды спрабую думаць над тым, окей, што я магу зрабіць. Які можа быць мой гэты ўнёсак з улікам там майго часу, маіх здольнасцяў. Там я магу раскруціць, не ведаю, мільённы тик-ток і разбіваць пух і прах прапаганду. Не, я не тик-токер. Окей, што я магу зрабіць? І так, калі вось кожны з нас можа рабіць нейкім свае ўнёскі, так, вось гэта, мне здаецца, канструктыўным. А калі, наадварот, ты знаходзіш толькі вінаватых і фактычна патураеш прапагандзе, тут канструктыву няма. І калі так, нехта вінаваты, дык зноў, клас, стварай альтэрнатыўны праект, зрабі нешта лепш. Зноў, там, да, не падабаецца, не веду, эфір Еўрарадыё. Клас, раскруці свой мільённы YouTube-канал. Вядома, адразу можна там сказаць, мне там, да, не далі мільён на гэта ў Дзярждэпе. Але, слухайте, мы бачым пры гэтым тых жа блогераў, якія працягваюць весці свае стрымы, штосьці робяць, стараюцца, можа, увечары падпрацоўваюць кур'ерам на ровары. Але так, ім важна іхная справа, і яны працягваюць. Я вось літаральна учора размаўляў з чалавекам, думаю, можна это агучыць, Віктор Корнышаў, які дагэтуль працягвае, як он быў з віцебскіх медыа, працягвае на гэтай віцебскай медыа працаваць. Ведаем, як зараз складана з аднаго боку рабіць. Беларускія рэгіянальныя медыа, калі ты не можаш быць там на зямлі, і пры гэтым ведаем, наколькі это важна. І пры гэтым у чалавека, ён, в прынцыпе, публічна на свае аперацыі нават збіраў грошы на байсоле, у чалавека ёсць праблемы медычныя вялікія. І пры гэтым не тое, каб мільёны данацілі на рэгіянальныя навіны, бо відавочна людзі там з віцебскай глыбінкі, ім і страшна, няма еўрапейскіх карт, як ты заданаціш з беларускай. І у выніку так вось, добрая ілюстрацыя, чалавек працягвае рабіць сваю медыйную справу, развіваць рэгіянальныя медыа, пры гэтым у супер цяжкім жыццёвым становішчы. Вось реально, напрыклад, звярну увагу ўсіх, калі хто лічыць, што там нехта крадзе мільённыя гранты, вось калі ласка, Віктор Корнышаў не мае тых грантаў, калі ласка, трэба, можна дапамагчы канкрэтным людзям, канкрэтна з рэгіянальнага медыа. Дапамажы. Хтось можа дапамагчы грашыма, хтосьці можа вось пайсці дапамагчы якім медыа-прадакшнам з працай медыа. І вось мне здаецца, вось такой проста калекцыі такіх крокаў канкрэтных можна зрабіць значна больш і лепш, чым проста незадавальненнем і такім абстрагаваннем ад сітуацыі, што, без выбары не важныя, палітыкі не тыя, а я ў доміку займаюся сваёй справай. Вось, дарэчы, пра YouTube праекты акурат хацеў таксама скарыстацца момантам, не тое што прарэкламаваць, а праанансаваць. Заўтра ў нас у эфіры будуць сувядоўцы, як мне падаецца, шыкоўнага YouTube праекта «Хрусь і папалам», блогер Дарога Валерый Руселік і яго калега сувядоўца, актор з Чын-Чын чэнела Зуй, Михайль Зуй. Так что долучайтесь. Так, до речі, видатна ілюстрація, ось я бачу, в Фейсбуку Валера писав, що да, слухайте, де ти гранти, да вчите, я нікуди, може, отримав би мільйон Газдепа, ніхто ніхто не дає. Але люди ведуть свої блоги, люди працюють. Да, причем добре вельми проект робять, тому, коли ласка, завтра завітайте на наш канал, каб поглядеть размову с Михайлом Зуем и Валерой Дорогой. А перед гэтым, до речі, можете, вот сегодня у них вышел первый выпуск другого сезона, их программа проекта «Хрусь і папалам». Зайдите, поглядите, вельмі цікава, раю, про погоню выпуск. Ну и, безумоўно, беларускі штогоднік. Подписывайтесь на телеграм-канал Мажейки, таксама подписывайтесь, так и пишется латинкой Мажейка, вельмі просто, усё капслоком. Ну і не забывайте про YouTube канал Еўрарадыё. Дарэчы, Еўрарадыё таксама вартая вашай увагі і падтрымкі. Самі ведаеце, у якой сітуацыі ўсе СМІ апынуліся, таму калі ласачка, тут ёсць у нас спасылачкі, можете падтрымаць нашу працу праз Patreon, праз подпіску на YouTube, праз PayPay і гэтак далей. Калі ёсць магчымасць,
калі ласка, будем удзячныя. Ну і подписывайтеся на YouTube канал. Добрае пытанне ад Вожыка Патрыёта. Я неяк сам не подумаў, культуролог тут, можна сказаць, потрапіў нам у руки, а не запытацца про такое. Пра што кажа дипфейк на Ціхановскую? О, добрае пытанне. Ён кажа нават па некалькі рэчаў. Цікавая тэма. Дзякую Вожыку Патрыёту. Ну, па-першае, ён кажа, што тыя, хто сядзяць вось на тым баку, прапагандысты, спецслужбісты, яны не такія валенкі, як хацелася б часам пра іх думаць. Яны могуць не толькі ствараць нейкія вось суперсумныя канцэрты ў рэгіёнах, дзе выступаюць фейкавыя зоркі на нейкіх прадпрыемствах. А так яны могуць карыстацца сучаснымі тэхналогіямі, нейрасеткамі і так ствараць вось такія дыпфейкі, якія сапраўды, калі ты не пагружаны ў палітычны кантэкст, ну можна трохі павесціся, пакуль не разбярошся. По-другое, гэта, конечно, показала, наколькі супер важная медыяпісьменнасць, наколькі важна звяртаць увагу, ну, напрыклад, глядзець там, як это відэа знята, там, в прынцыпе, бачна, што там Ціхановская нават не з той прычоскай, якой яна зараз ёсць, бачна, што некая старое скарыстана. Увогуле ведаць, што дыпфейкі існуюць, што тэхнічна сёння так можна зрабіць абсолютно так любы тэкст под любое відэа, прычым голасам, які будзе фактычна не адрозніш ад гэтага чалавека. Можна вы зараз там пагугліць, як там, на жаль, не надта прыстойная назва, але як шмат такіх светам вядомых песен пераклалі просто абы на што такое непрыстойнае, дзе выглядае быццам сапраўды гэтыя сусветныя зоркі так спяваюць і галасамі. І гэта ўсё працуе, гэта не суперскладана, не супердорага нават цяпер. І так трэба ўмець такое адрозніваць, у гэтым разбірацца, каб не павесціся. Умець адрозніваць фейкавыя крыніцы інфармацыі ад сапраўдных, бо мы бачым, што прапаганда класна навучылася вось такія фейкавыя каналы, якія робяцца для такіх заяваў. Напрыклад, гэтае відэо было ў фейкавым тэлеграме Ціхановскай апублікаванае, дык яны нават наганяюць туды колькасць ботаў, якая адпавядае колькасці падпісантаў сапраўднага акаунта, каб роўненька супадала. Але там няма галачак верыфікацыі, там не той самы адрас, іх можна адрозніць, яны не такія, як на афіцыйных крыніцах. І зрэшты, што дакладна можна пабачыць, гэта, як то кажуць, last but not least, а гэта памераць узровень медыяпісьменнасці уласна медыйшыкаў, палітыкаў, хто ў тым круціцца. На вялікі жаль, мушу зазначыць, што такі мой цёзка Вадзім Пракоп'еў павёўся на гэты дыпфейк, апублікаваў у сваіх каналах, з такім сур'ёзна яго ўспрыняўшы, што канешне, класна, што Ціхановская зрабіла такую заяву, позна, што такі цяпер, ну, паглядзім, як будзе з латушкам. Гэта, канешне, было вельмі, вельмі каларытна. Таксама звяртайце ўвагу на тое, наколькі некаторыя палітыкі правяраюць свае крыніцы інфармацыі, наколькі яны медыяпісьменныя, дзе яшчэ яны ў вас узману вядуць, вы самі так не разбіраючыся. Таму так, пракачваем усе медыяпісьменнасць і не вядземся на такія дыпфейкі, і просто так будзем гатовыя да таго, што мы ў эпохі нейрасетак, дзе і тэксты, і аўдыо, і відэа, так, усё можна стварыць, усіх там, любы тэкст прапісаць, любую картынку прыляпаць, а нам з гэтым усім разбірацца. Вадим, тут да нашага з табой відэо далі, шчыра скажу, загалоўкі да менавіта YouTube вот этих вось відэо пішу не я, мае загалоўкі на сайце Еўрарадыё да анонсаў, але таксама такі, ну скажем так, заваблівае увагу загаловак пра 7-й тэрмін Лукашэнкі, ці пачалося самае цёмнае будучыня Беларусі, але сэнс-то сапраўды ёсць і падставы неяк засцерагацца таксама сапраўды ёсць. Вот як вот табе ўсё ж таки бачыцца і як палітычнаму аналітыку, а можа як культуролагу таксама, наколькі цёмная будучыня чакае зараз вось Беларусь падчас 7-га тэрміна Лукашэнкі? Ну, глядзі, пра будучыню... Ці наадварот, выбачай, што я пераб'ю, таму што шмат хто выказваў спадзевы, што вот, ну, зараз вось гэтымі лічбамі ад ЦВК ён залечыць сваю траўму 20-го года, тут ужо яго папусціць нарэшце, ну і ён ужо там палітвязняў пачне вызваляць, там аб'явіць, што адліга там пачынаецца, прыткне троху рот там свайму цепному ідэалагічнаму прапагандысцкаму СМІ там у выглядзе Азаронка і гэтак далей. Ці не? Вот як бачыцца? Ну, глядзі, конечно, наконт таго, я б сказаў, пытанне, ці заўтра наступіць просто
цёмныя часы ці вось такія суперсветлыя часы, гэта канешне пытанне веры, там астралогіі, курсаў таро ці нечага такога. Яно заснавана хутчэй на характары чалавека, нехта вось чакае горшага. Я вядомы аптыміст, асабліва было цікава, хто паставіў загаловак, што там хто мажэйка вам цёмныя часы будзе прадказваць і запужваць. Хіба я такога ніколі не рабіў. Безумоўна, калі там больш хуткім дэпрэсіўным стане знаходзіцца, можна знайсці аргументы, чаму ўсё будзе зараз не надта добра, бо нічога добрага не старалася. Лукашенко сабе зноў пераназначыў проста. Але як па мне, то я не чакаю такіх значных пераменаў па той простай прычыне, што не адбылося, як мы ўжо казалі, палітычна значнай падзеі. З гэтых выбараў максімальна прыбралі палітычны складнік. Адпаведна, яны нічога палітычна і не мяняюць. У гэтым сэнсе было вельмі каларытна учора, здаецца, Радослав Сікорскі садзіўся са Святланай Ціхановскай у самалёт, запісаў какое там відэа, здаецца, там пару десяткаў секунд, якое шмат тлумачыць, прынамсі, пра меркаванне еўрапейскага боку, пра тое, хто тут у Беларусі палітыка. Калі ён сказаў, што, ведаеце, там усю Менску прайшлі некая імітацыя выбараў, але я тут стаю побач з трапам польскага дзяржаўнага самалёта з пані, якой сапраўды галасавалі беларусы, і мы лецім, зараз у Брюссель на сустрэчу кіраўнікоў МЗС-аў еўрапейскіх. Усё добрая ілюстрацыя, каго тут гатовы прымаць, прызнаваць у Брюсселі, і ўсіх тых, хто думаў, што скончыўся тэрмін Ціхановскай. Это так не працуе, як бачым, у Еўропе. Але гэта таксама, калі ўжо шырэй глядзець, гэта ж прыкмета таго, як увогуле у палітыцы ад гэтага моманта нічога не змянілася. І Ціхановская да гэтага з кіраўнікамі МЗС-аў сустракалася. І учора сустрэлася, і наступны месяц таксама щось такое будзе. У Менск як прызнавалі нейкі там Таджикистан, Азербайджан, опять же, Кремль, канешне, так это і ёсць. І з гэтай адсутнасцю палітычнай падзеі я па шырасці не бачу ўсяго таго, што, вось, напрыклад, мы бачым ад амерыканскіх выбараў. Так, прыйшоў новы чалавек, новая адміністрацыя, шмат у чым курс мяняецца сутнасна, мяняюцца рэчы вакол нас. А тут нічога такога не будзе. Таму я тут не чакаў бы некай негатыву, што будзе суперзмрочныя часы. Тое, што змрочнае, і так змрочнае, яно не зменіцца ад гэтага. Так, людзей, пэўна, стане лепей у тым сэнсе, што мы бачылі, як там апошнія тыдні людзей цягалі там у адміністрацыі прадпрыемстваў, у дэканаты, прымушалі падпісваць паперкі, што яны азнаёмленыя з адказнасцю пра нарушэнне закона, притым, што юрыдычна гэтыя паперкі, поўнае смецце, бо адказнасць за парушэнне закона існуе безадносна таго, ці падпісваўся пад паперкай ці не. Вядомы факт. Не трэба быць юрыстам. Так вось, такія цяганні скончацца, але самі па сабе рэпрэсіі ад гэтага, на жаль, не спыняюцца. Мы бачым, што так, рэжым зацікаўлены стварыць карцінку, больш гэта пра волны вызвалення палітвязняў. Фактычна так, ужо нават две такія этапы вызваленняў, памілаванняў прайшлі ўжо нават у 25-м годзе, калі лічыць разам з 24-м, гэта 10 волнаў, там летні 250 чалавек выйшла. Клас, але праблема ў тым, што прыцягваюцца рэпрэсіі і столькі ж новых села. І так, калі колькасць палітвязняў трохі змяншаецца, таму што пакрысе людзі выходзяць нават адседзеўшы свае тэрміны, але працягваюцца новыя рэпрэсіі. І сутнасная змена была б не ў гэтым, а ў тым, каб рэпрэсіі спыніліся, і каб людзі, знаходзячыся ў Беларусі, зразумелі, што, напрыклад, умоўна, больш за рэпост Еўрарадыё іх не будуць цягаць у міліцыю, сажаць на суткі. Не будуць сажаць за тое, што яны там даслалі адзін аднаму у прыватнай перапіскі некую спасылку на Тутбай 8 год таму, калі ніхто і падумаць не мог, што ён экстрэмісцкі. Фактычна ж, кожны беларус хоць раз калісьці за апошнія 15 год даслаў камусьці спасылку на Тутбай, можа, на прагноз надвор'я на Тутбаі. А цяпер гэта ўсё распаўсюд экстрэмізма. Вось калі ўсе такія бясконцыя рэпрэсіі скончацца, вось гэта так, гэта было б сутнаснай зменай палітыкі. І на гэта б звярнулі ўвагу, так, у тым ліку на захадзе, і была б магчымасць у Лукашэнкі так патрохі падразмарозіць свой заходні вектар. Такой імітацыі, як была зараз, гэта не атрымліваецца. Шаноўны афіцыяльны Мінск, сорі, не спрацавала, калі ўжо працягваць метафору спектакля, то Станіслаўскім гледачы сказалі не веру, не пракаціла. Таму, безумоўна, можна далей заставацца ў гэтай пасткі Масквы, як это зараз працягваецца. Для Лукашенка гэта, пэўна, таксама не самая камфортная пазіцыя. І ён, можа, і хацеў бы выйсці, але на тыя крокі, якія рэальна патрэбныя, каб з гэтай пасткі выйсці, у яго, няма зараз адвагі.
не наважваецца рабіць. Таму, мне здаецца, вельмі тут просты прынцыповы пасыл. Так, прынцыпова гэта спыненне рэпрэсіяў. І так, вызваленне пакрысе палітвязняў, але галоўнае, каб не набіраліся новыя. У гэтай вось задачкі, калі зводзіць да школьнай задачы, выбачаеце за такім ужо цынічна прагучыць пра басейн, у які з аднаго боку выліваецца, з другой трубы выліваецца, так прынцыпова спыніць трубу, па якой выліваецца, то бок рэпрэсій у Беларусі. Вось гэта прынцыповая змена. І так, і ўпэўнены на захадзе, таксама это было заўважана. І тады вось усе тыя заклікі, якія там ці то рэжым па дыпламатычных каналах робяць, ці робяць нават цалкам з добрай нагоды некія палітыкі, грамадскія дзеячы, маўляў, там заклікі да дыялогу, да размоваў, да перамоваў. Так, тады бы гэта ўсё магло набываць нейкі сэнс. Я заўжды той чалавек, які выступае за то, што так, любыя размовы магчымыя, нармальна. Пытанне, пра што размаўляць, з кім размаўляць. І, ну, прыклад таксама было на Рада Свабоды, это, в принципе, публічны факт. У снежні 2020 года там была магчымасць запрашэння схадзіць у Савет Рэспублікі паразмаўляць. Так, нормально схадзіў, пры гэтым тым, што умоўна там на гэтым уваходзіў у Савет Рэспублікі, мякка кажучы, гэта і снежань 2020 года гэта не той момант прыемна, але так, нормально, і людзі гатовыя пра штосьці паразмаўляць, паслухаць мой аналіз. Не праблема, сходзім, паразмаўляем, паслухаем, я іх паслухаю. І размаўляць-то можна. І пытанне ў тым, на што гатовыя. Размаўляць пра тое, каго там спачатку вызваліць, каго пазней, так, гэта важная размова па гуманітарным трэку, праз розныя там гуманітарныя арганізацыі, так разумею, такія размовы вядуцца. Окей, але калі ёсць жаданне з Мінска пра нейкія палітычныя размовы, ну, то для гэтага трэба сур'ёзныя палітычныя крокі. Мінск на іх не гатовы, вось гэты баланс, на што гатовы Мінск і што гатовы заўважыць на захадзе, ён як бы не сходзіцца. Калі ён сходзіцца, тады магчыма будзе некае крочыць далей, бо, вядома, немагчыма бясконца сядзець у рэчаіснасці 2020 года, 5 год прайшло, мы ідзем далей, это правильно. Але так, для палітычнага працэса пакуль ну проста не бачна магчымасці некай з боку Мінска ў першую чаргу. І бачым, што яны трохі намацваюць крокі, трохі ім таксама цікава нешта змяніць, але пакуль вось вяртаючыся да гэтай дыхатаміі, пакуль каб дарухацца не тое, што там да суцэльнага прасвятлення, а хоць да некага святла, пакуль вельмі маленькія крокі Мінска і крокі, якія паралельна робяцца у цёмны бок, у працяг рэпрэсій, яны значна большыя. Таму тут патрэбна, каб гэты баланс змяніўся, каб тыя акторы, якія з боку Мінска па любых каналах кажуць пра нейкія змены, каб яны маглі дэманстраваць нейкія рэальныя, ўжо прадэманстравалі крокі ў гэты бок, цяпер прадэманстраваць, што гэтых крокаў больш, чым крокаў назад. І таму я вось і звяртаю увагу на прынцыповы, мне здаецца, момант, это спыненне рэпрэсіяў, і ён таксама прынцыповы палітычна, бо гэта тое, што можа змяніць палітычны ландшафт у Беларусі, калі так, людзі будуць разумець, што больш не рэпрэсуюць за падпіскі на медыа, за некую абсалютна нізавую палітычную актыўнасць, што так, гэта ўсё магчыма. Тады штось будзе змяняцца. А без гэтага застаецца вось такое, сапраўды, замарожанае поле, так, яно досыць цёмнае, але мы бачым, што ў гэтым цёмным ёсць светлыя, ёсць праявы салідарнасці беларусаў. Пры ўсёй той проста тоннах бруда, які там на той жа байсол вылеты, але мы бачым, што людзі працягваюць збіраць сотні тысяч, мільёны, так, донатамі беларусаў. І донаты это таксама дзесь там на буйныя медыа на іх існаванне, а дзесь вось так, як я казаў, на Віктора Корнышева і на ягонае лікаванне, бо чалавек працуе ў рэгіянальных медыа, так, чалавеку патрэбная аперацыя, усіх у нас бываюць праблемы са здароўем. Вось такімі прыкладамі салідарнасці мы дадаем сваё светлае. Ёсць прыклады палітычнай самаарганізацыі беларусаў па ўсім свеце. Ёсць прыклады тых беларусаў, якія працягваюць чытаць, глядзець незалежныя медыа, якія учора мне з Беларусі, пакуль я ішоў тут у Варшаве, і тут так апынулася, дапамагаў внесці сцяг, апынулася, пісалі: Вадзім, чаму ты без шапкі ідзеш, сцяг несеш? Пісалі людзі з Беларусі. Не удакладняюць нават, як жа яны гэта глядзелі па якіх трансляцыях экстрэмісцкіх. Таму так, гэта вось натхняе. Дзякуй вялікі, Вадзім. Я ведаю, што ты спяшаешся найперш, таму у нас 2 хвіліны, коротко адкажы. Вы ведаеце, я
нарэшце злавіў і спаткаў чалавека, які не толькі плануе прыдбаць сабе, вот так некаторыя кажуць, сувенірны пашпарт новай Беларусі, але ўжо, кажа, і ўнёсак першы за яго зрабіў. Навошта ён табе? Сапраўды, адкажу каротка. Так, сапраўды, учора адкрылася форма рэгістрацыі на праверку дадзеных. Спачатку аплата 7 евро праз Stripe, ўсё як бы празрыста, пасля будзе верыфікацыя дадзеных. Пасля там, пры канцы сакавіка, калі скончацца аўдыты, пачнецца разгляд дакументаў, тады можна будзе заплаціць 90 евро, каб яго атрымаць. Мне здаецца, гэта зноў-такі проста, я тут дзейнічаю як просто уласны грамадзянін, я тут ніяк там няма ніякай спецыяльнай формы для палітычных аналітыкаў. Не. Я просто лічу, што каб гэты пашпарт сапраўды рабіўся чымсьці большым, вельмі важна, хто за ім будзе стаяць. І калі я уяўляю картинку, калі там беларускія палітыкі на захадзе кажуць, що вы глядзіце, мы такія тут бедныя, нам так трэба гэты пашпарт, прызнаеце яго, а на захадзе адказваюць, слухайце, дык гэты пашпарт у вас атрымала там 140 беларусаў, ён нікому не патрэбны, чаму мы будзем яго там прызнаваць, у нейкія базы ўключаць? Яны не бяруць беларусы і не плоцяць за яго грошы, таму што ён нікім не прызнаны. А пытанне, калі мы будзем сядзець і чакаць, што гэты пашпарт, не ведаю, адразу будзе даваць безвізу ў США, напрыклад, і адразу будзе даваць усё, а толькі потым мы хоць нешта зробім, каб яго атрымаць. Так это не будзе. І, вядома, можна знайсці зноў-такі мільён прычынаў, чаму гэта лянота, не тое, дорага, недастаткова ад яго эфект. Я б сказаў, гэты пашпарт, гэта калі, вядома, першая, там, самая амбітная мэта ўвогуле беларускіх дэмакратычных палітыкаў, гэта змена рэжыму ў Беларусі. Другая па амбітнасці мэта за ўсе часы, што я бачу, дэмакратычны рух, так, гэта гэты пашпарт. Это супер амбітная, яна супер нелёгкая. Знайсці аргументы, чаму это не атрымаецца, значна лягчэй, але ўжо зараз ён класна працуе як адвакацыйны інструмент, бо, напрыклад, усе тыя краіны, якія скажуць, што, слухайце, мы прызнаваць пашпарт ваш не гатовы, давайте лепшым будзем даваць трэвел-докі беларусам, хутчэй і прасцей. Клас, супер эфект ад пашпарта. Ты патрабуеш максімальнага, ты ўжо атрымліваеш нейкія канкрэтныя крокі. Трэці, гэта тое, што учора таксама на форуме казаў Франк Вайшорка, яго прэзентуючы, што так, пашпарт гэта доўгатэрміновая мэта. Тэрміновая мэта гэта ўжо зараз рабіць дакументы ў тых краінах, дзе беларусы знаходзяцца. І пашпарт гэта адвакацыйны інструмент, і безумоўна, гэтыя грошы таксама, кажу, і гэта і 7 евро, і потым 90 я заплачу з уласнай карткі, кажу, некай зніжкі 100% для палітычных аналітыкаў няма, і нават зніжкі 5% няма. Але мне здаецца, гэта зноў-такі той канкрэтны ўнёсак, які канкрэтна я магу зрабіць, і так атрымаць беларускі пашпарт з пагоняй на вокладкі, які сапраўды зроблены беларусамі для беларусаў, і які так па магчымасці пачне цягам доўгай складанай адвакацыі, пачне нешта беларусам даваць хоць нейкія магчымасці, дзякуючы ў тым ліку працы і палітыкаў, і медыа, пра якія пра гэта будуць казаць, якія, спадзяюся, асвятляць працу пашпартнага цэнтра і пакажуць, што так, як гэта будзе працэс рабіцца, чым менавіта гарантавана надзейнасць захоўвання дадзеных. І гэта дзейнасць кожнага з нас, калі мы так будзем штосьці для гэтага самі рабіць і самі ўласна прынамсі атрымліваць гэтыя пашпарты. А вось гэтая ўся дзейнасці можа прывесці да лепшага. І таму так, для мяне асабіста я мяркую, гэта цудоўная інвестыцыя гэтых 97 евро, і я іх гэта інвеставаць гатовы. І ад таго, колькі нас такіх будзе гатовых інвеставаць, так, ад гэтага у тым ліку залежыць і поспехі гэтага праекта. Дзякуй вялікі. Ну што ж, можна сказаць, будь як Вадзім, набывай сабе пашпарт. Ну, правда, сам я таксама яшчэ нават не стаў у чаргу, не запісаўся, але пачакаю, а раптам будзе зніжка, як скажу Вадзім, 5%. Ўсё ж неяк дзешавей. Жартамі, але сапраўды, хто хоча, той мае магчымасць, а потым астатнія можа і пашкадуюць, будуць стаяць у доўгіх чэргах. Канешне, это ж будзе новая крытыка, што доўга ў чарзе чакаць. Я ўпэўнены, да гэтага дакладна дойдзе. Пачатку, што дорага, а потым буду сказаць, што доўга чакаць, доўгая працэдура, увогуле і адбіткі пальцаў бяруць незручна, і ўсё неправільна. Это нормально. Заўжды хтосьці будзе крытыкаваць, а хтосьці будзе стаяць. А хтосьці, як Вадзім, будзе ўжо хадзіць горда і паказваць ім, а ў мяне ёсць. Дзякуй вялікі. Вадзім Мажэйка быў у нас у эфіры, культуролог, палітычны аналітык і рэдактар беларускага штогодніка. Слухайце, глядзіце, падпісывайцеся, падтрымлівайце. Жыве Беларусь. Жыве вечна.